Прывітанне, дарагія! Як жа я рада ізноў бачыць вас у гасцях у цёці Іры. Напэўна, вы ўжо засумавалі без новых лялек, то яны ў мяне ёсць. І сёння мы будзем рабіць адну з іх. Яна будзе называцца «Вера, надзея і любоў». Гэта такая лялечка, которую мне хочацца зрабіць проста ад сябе, каб падарыць вам. У ёй выкарыстаны ўсе традыцыйныя тэхнікі нашых беларускіх лялек-скрутак, але я не ўпэўнена, што нашы бабулі рабілі менавіта такіх. Хай гэта будзе мой вам падарунак, такі аўтарскі прэзэнт. Што нам трэба, каб зрабіць такую ляльку? Ну, найперш мы возьмем тканіну. Вось у мяне такі тонкі лён, і гэта будзе аснова лялек. Потым 3 такіх невялікіх кавалачка лёну для 3 цельцаў і яшчэ 3 каляровыя кавалачкі для таго, каб зрабіць ім яскравыя сукенкі. Чырвоныя ніткі бяром, як звычайна, гэта наш традыцыйны абярэг. І яшчэ адзін патрэбны вельмі элемент для гэтых лялек – залатая тасьма. Бо ведаеце, што я хачу прапанаваць? Я хачу зрабіць лялечак, которые будуць як пацеркі упрыгожваць наш строй. Ну, то вось такая залатая тасьма якраз і будзе патрэбна найперш. Выберам яе даўжыню. Ну, хай будзе вось так. І яшчэ трошкі на завязку. Адрэзваем. І тасьму адкладаем у бок. Вось яна аснова. Складаем папалам, знаходзім сярэдзіну. Менавіта ў гэтым месцы будзе цэнтральная лялечка нашай кампазіцыі. Лялечкі будуць трымаць адна адну за руку. Бо якая можа быць вера, калі няма надзеі? А якая надзея, калі няма ў што верыць? І адкуль возьмецца любоў, калі няма веры і надзеі? Яны заўжды ідуць побач. І гэта лялька-абярэг такая, каб і ў вашым жыцці заўсёды былі і надзея, і вера, і любоў. Кладём нашу залатую тасьму пасярэдзіне, але найперш адагнём вось так ваўнутр тарцы тканінкі, каб не было лішніх нітачак, не тырчэла. Зараз скруцім вось такім чынам, хаваем ізноў жа акрайчыкі і робім нашу традыцыйную скрутку, бо нашы лялькі так і называюцца лялькі-скруткі. Вось такі элемент мае ў нас атрымацца, вось такая кілбаска на залатой тасьме, а зараз замацуем яе чырвонымі абярэжнымі нітачкамі. Клубочак у нас і завяжам ніткі. Акуратненька пахаваем усе хвасты, каб не тырчэлі, бо гэта ж наша ўпрыгожанне, на яго будуць людзі глядзець, то трэба, каб выглядала акуратна і прыгоженька. Абматалі. На вузельчык завяжам. Вось яны, нашыя вузельчыкі. Памятаеце, чаму на руках рабілі чырвоныя нітачкі? Каб злыя сілы не апанавалі тую работу, которую мы робім рукамі. З аднаго боку зафіксавалі. Можа, вось трошкі падцягнем, каб лялькі былі пасярэдзіне. О, так, вось, бачыце? Ага. Так, зараз замацуем іншы бок гэтаксама. Вось. Клубочак нітачкі нашыя, чырвоненькія. Далонькі так аддзяляем, праўда, адразу відаць, што такія тут у нас ручкі з'яўляюцца, што моцна трымаюцца за залатую нітку жыцця. Ой, хай так будзе. Вось. І трэба зараз падзяліць вось гэтую нашу нарыхтовачку на 3 часткі роўныя, каб было ў кожнай лялечкі ручкі. Вось, вось, вось так. Вось тут прыкладна будуць у нас яшчэ вузельчыкі. Аддзяляем. Лялечныя ручкі у нас ужо будуць. Вельмі добра, калі ў жыцці і вера, і надзея, і любоў ідуць поруч. Тады, праўда, трохі лягчэй. І мне здаецца, што вось гэта пабытовая магія лялечная, яна, ну, праўда, трошкі працуе. Прынамсі, вы можаце гэта праверыць, зрабіўшы лялек.
калі раптам не, магчыма, трэба зрабіць не адну ляльку, а некалькі, бо такі эфект накаплення, ён працуе заўсёды ў жыцці і ў ведах, і ў досведзе, і ў пабытовай магіі таксама. Вось яшчэ адзін вузельчык, і ўжо практычна ўсё будзе гатова. Вось. Размяркуем нітачкі, падцягнем вузельчыкі, каб яны пароўну дзялілі тканіну, і вось ручкі нашых лялек ужо ёсць. Далей возьмем невялікія кавалачкі тканіны, такія прыкладна, і скруцім іх вось такім чынам. Гэта будуць целы і галоўкі нашых лялек. Вось так на крыж замацуем іх на лялькі і бачыце, ўжо падобна на сілуэт чалавека. Зараз толькі я падгарну вось гэтыя унутр зрэзы. Я люблю, каб акуратненька было ўсё. І тады будзе трохі весялей і больш падобна на ляльку. Так. Вось ён, сілуэцік першай ужо і з'явіўся. Трэба ўзяць чырвоныя нітачкі і перавязаць ляльку касым крыжам. Гэта таксама абярэжны сімвал, который вось сцеражэ нашых лялечак, дае ім моц і здароўе. Вось. І, канешне, магічную сілу. Ой, можна думаць, што гэта працуе магія. Мне падабаецца, а вы сабе як хочаце. Калі вам не вельмі падабаецца нешта пра магію, вы можаце думаць пра тое, што выраб лялек развівае дробную маторыку. А гэта таксама вельмі карысна ў жыцці, бо усе нервовыя канцавінкі на нашых пальчыках, яны звязаныя з мозгам. І калі мы нешта робім ручкамі, то праз тое самае вучымся і думаць трошкі інакш. А думаць, гэта ж дакладна карысна. Прынамсі, можа, некаторым больш зразумела, чым пабытовая магія. Вось адна лялечка ўжо сабралася. Бяром іншыя кавалачкі і паўтараем тыя самыя дзеянні. Згортваем унутр, каб зрэзы схаваць, і робім скрутачку. А пасля складаем яе папалам і надзяваем на ручкі цэнтральнай лялькі. Вось яна, вось ужо другая сябровачка з'явілася побач, будзем яе фіксаваць касым крыжыкам. Вось яна мацуецца, трымаецца, шыйку ад галавы аддзелім, каб змяніць накірунак. Вось і на поясе пераматаем. А потым завяжам пасярэдзіне вузельчыкам, і лялечка другая будзе ўжо амаль гатовая. Вось, трымаецца. Засталося паўтарыць гэту дзею яшчэ раз, і ў нас ёсць яшчэ адзін кавалачак тканіны. Скручваем яго акуратна, хаваем канцы, каб нітачкі не тырчэлі, складаем папалам, зверху на нарыхтовачку накладваем, і засталося толькі перавязаць. А гэта мы ўжо ўмеем, 2 разы паўтарылі, то трэці зусім не бяда. Вось у нас усё ёсць, вось наш чырвоны клубочак. І пайшлі рабіць касы крыж па грудзях лялькі. Пераматалі, аддзялілі галаву. Яшчэ ў другім накірунку некалькі разоў, а потым па паясочку. Вось, засталося толькі зрабіць вузельчык. Палова працы ўжо ёсць. Далей нашых лялечак трэба апрануць у прыгожыя яскравыя сукеначкі. Вось я выбрала для іх такія колеры: чырвоны, сіні і жоўты. Традыцыйна гэтыя колеры трохі звязаныя як бы з сімвалічнымі значэннямі колераў. Чырвонае – гэта, канешне, каханне, любоў, тое, каб была згода ў сям'і. Усё, што звязана з любоўю, заўсёды маркіруе чырвоным. Блакітны колер –
Гэта колер надзеі. Яна такая глыбокая і высокая, як неба. А жоўты, залаты, колер ураджаю, колер зямлі, веры ў тое, што плён будзе ад тых дзеяў, которые мы робім. Ну то і давайте апранём нашых лялечак. Памятаеце, мы звычайна накладаем сукеначку так, каб яна накрыла ляльчыну галаву, а потым развярнём, каб не было зрэзаў, таксама відаць, і тады будзе сукенка. Вось і тут так робім. Накладаем на ляльчыну галаву, размяркоўваем акуратна па ўсёй акружнасці, каб закрыць цалкам усё, каб на спаднічцы не было ніякіх дзірак, і перавязваем нітачкай. Мацуем гэтую спаднічку нашу. Вышэй трэба яе мацаваць прямо наўпрост пад ручкі, пад пахамі яе замацаваць лялечцы трэба. Павышэй, павышэй. Вось так склалі. Ручкі намацалі ляльчыны і замацуем нітачкай. Чырвоная нітачка па поясу. Вось. Вузельчыкі, которые ў раёне пояса вяжуцца на ляльках, яны такія сімвалічная пупавіна. Тое, што ляльку звязвае з усім родам, з зямлёю. Замацавалі. Зараз адгорнем і паглядзім, пабачым, як у нас все прыгожа атрымалася. Вось яна, адна лялечка ўжо мае сукеначку. І да сукеначкі абавязкова ляльцы трэба хустачка, то зараз яе і завяжам. Хустачку прыгоженька так, вось такімі заломамі зробім яе. Бабуля мне так завязвала ў дзяцінстве, я вельмі нервавалася і не хацела. Мне здавалася, што гэта так, вельмі па-вясковаму. Але зараз мне здаецца, што гэта вельмі зручна. Затое і валасы не вылазяць, і вушкі закрытыя, і ўвогуле даволі прыгожа і так цікава выглядае. Вось, завязалі адной лялечцы хустачку, і яна ў нас ужо гатова. Будзем верыць, што лялька, якая сімвалізуе веру, і нам дадасць трохі упэўненасці, веры ў сябе і ў тое, што ўсё будзе ў нас добра. Наступная лялька будзе ў нас мець блакітны ўбор. Вось такі ў рамоначкі, падобныя на аблокі. Зараз я яе апрану. Гэтаксама накладаю кавалачак тканіны пад ручкі ёй, вось так акуратненька, каб захапіць усё, каб не была спаднічка ззаду расшпіленая такая, расхістаная. Завяжу нітачкаю пад пахі ляльцы. Хвост уцёк, вось ён знайшоўся. Завязваю нітку, на спаднічцы будзе такі паясок, каб нідзе нішто нікуды не ўцякло. Вось так моцна. Пальчыкам можна вузельчыкі прыціскаць, і тады зручна будзе завязваць. Вось гатова. Адхінаем спаднічку, вось яна такая прыгажунька ў нас. Трохі больш надзеі стала ў жыцці, праўда? І хустачка ёй патрэбна. Трошкі загорнем, вось так. Яна будзе такая больш трывалая, больш форму будзе трымаць, калі так закласці яе. І зноў вось гэтым любімым бабуліным спосабам замацуем хустачку. Я завязваю гэтым разам хустачку пад пахі ляльцы, каб яна ўся была як у сукеначцы ў адным строі. Можна завязваць на шыйку, калі хочацца, але вось, гэта ж аўтарская лялька. І вось мне проста зараз, проста для гэтых лялек захацелася зрабіць вось так. І маю права. Так. І вось чаго нам не хапае ў жыцці, што нам дадасць гармоніі яшчэ? Чырвоны колер і трошкі любві. Накладаем гэтую тканінку паверх лялечкі. Размяркоўваем. Вось такі букет ва упакоўцы ў нас атрымаўся. Падобна. Ніткі заблыталіся. Вось яны, вось.
Нітачку бяром чырвоную і фіксуем гэтую спаднічку акурат пад пахамі ў лялькі. Завязваем вузельчык, моцна завязваем, каб любоў добра трымалася, нікуды не ўцякла з нашага дому, з нашага жыцця. Лішнія кавалачкі абрэжам. Так. Вось яно як у нас атрымалася. Вось так. І засталося завязаць ляльцы хустачку. І зноў трохі падкладаем. На галовачку вось так паспрабую для вас паказаць. Раптам у мяне атрымаецца. Вось так. Рагі хустачкі пад пашкі і завяжам на спіне. Ну і вось ён, плён сённяшняй працы. Вось такія лялечкі «Вера, надзея і любоў» могуць стаць маімі новымі пацеркамі, і я магу сустракаць вас у такім упрыгожванні. Альбо проста можна завязаць тасьму на вузельчык, і лялькі будуць упрыгожваннем інтэр'ерным для вашага дому. Можна пагуляць у такія лялькі і падумаць пра тыя рэчы, якія дадаюць у наша жыццё веры, надзеі і любові. Хай яны застаюцца з вамі, і цёця Іра таксама застанецца з вамі. А пакуль бывайце, да новых лялек!